Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Мы працягваем наш сённяшні пятнічны эфірны дзень, вельмі насычаны эфірны дзень, таму што сёння ў нас у гасцях у нашай варшаўскай студыі кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, дыпламат. Я не ведаю, колькі яшчэ можна пералічваць шмат розных рэгалій, але тым не менш. Павел Латушка. Добрый день, спадар Павел. Добрый день, Зміцер, добрый день слухачам. Адразу хочу сказаць, для тых, хто зараз накінецца і будзе прыгадваць пра тое, што Павел Латушка зараз, як это там называецца, забранзавеў, што ён ходзіць толькі з аховай, што ён там, ну невядома, што шыкуе, якім чынам тут у гэтых заграніцах. Прывітанне Олегу Гайдукевічу. Так вось, прыйшоў абсалютна без аховы, спакойна, такім павольным крокам. Не, няхай Гайдукевіч думае, што захоўваю. Ага. Бо ён абяцаў мяне выкрасці, правда, вывезці ў багажніку аўтамабіля ў Беларусь. Ну, адразу хочу сказаць, што аўтамабіль за Пал Палычем павінны прыслаць такі немаленькі, таму што чалавек такого роста высокага не ў кожны багажнік памесціцца. Тым не менш, давайте да сур'ёзнага. Спадар Павел, вельмі шмат увагі апошнім часам надаецца тэме нарвежскай кампаніі Яра і яе супрацы з беларускай кампаніяй Беларусь-Калій. Чаму так важно вось менавіта гэты момант? Чаму Яра? Я думаю, что это очень яркий пример отношения европейского бизнеса к той ситуации, которая сложилась за последний год в Беларуси, особенно ярко проявилась. Вопрос этики бизнеса, вопрос порядочности, если хотите, правдивости, а может быть фальши и обмана. И как раз-таки Яра проходит вот именно это испытание на то, насколько действительно этика ведения деловых отношений европейской компании, у которых есть соответствующий свой кодекс этики. Мы знаем прекрасно, что целый ряд европейских государств имеют законодательные акты, которые не разрешают осуществлять бизнес с компаниями, где грубо нарушаются права рабочих, техника безопасности и так далее. Насколько они действительно соблюдают эти принципы и подходы. К сожалению, мы видим абсолютно обратное. Вось сапраўды, я глядзеў там, што вот Яра там вырашыла там накіраваць сваіх прадстаўнікоў, дала там нейкія рэкамендацыі, і все гэтыя рэкамендацыі, ну калі верыць тым паведамленням, якія былі, это было там павесьце там шыльдачку, там можа быць там выдайце новую вопратку, там пракладзіце нейкую там дорожку. Гэта што вот клопат, ці гэта так вот на від просто, што клопат пра тое, як выглядае тая кампанія, з якой Яра супрацоўнічае? Ну, если, скажем так, условно, делом Яры Народное антикризисное управление занимается уже более 8 месяцев. И действительно у нас есть специальная группа, в которую входят и экономисты, и представители внешней политики, которые пытаются влиять на эту ситуацию. Наш подход однозначный и принципиальный. Осуществлять бизнес Беларусь-Калием, где массово нарушаются права человека, где пострадали практически все члены стачечного комитета, которые явно, ярко высказали свою позицию. Это порядка 140 шахтеров, работников Беларусь-Калия, где некоторые из них прошли через аресты, задержания, избивались, находились в местах заключения, находятся. В этом случае осуществлять бизнес невозможно. И мы всегда отстаивали эту позицию. Я подписывал соответствующее обращение как член Президиума Координационного совета, так же, как и руководитель Народного антикризисного управления. К сожалению, мы имеем ту ситуацию, которую имеем. Я вел также переписку и продолжаю вести от имени Народного антикризисного управления с министром иностранных дел Норвегии, с министром торговли Норвегии. Направил письма всем членам парламента Норвегии и даже последнюю уже такой, скажем, наш этап оказания давления или получения реальной позиции норвежского правительства всем членам правительства Норвегии. На наш взгляд, первое, нарушается кодекс этики норвежской компании. Я об этом сказал. Второе, мы видим огромное количество репрессированных рабочих на Беларусь-Калий. Это стачечный комитет. Третье, грубо нарушаются вопросы безопасности, техники безопасности работы рабочих. Это как ковидная ситуация, когда Беларусь-Калий дает, например, 10 происшествий за полгода или за год. То есть стабильная
такая вот статистика, да, 10, к сожалению, смертей от ковида, который выдает Минздрав ежедневно, то же самое и Беларусь-Кали. Но мы знаем о том, что только за это полугодие 3 смертельных случая на предприятии Беларусь-Кали, 22 происшествия произошло, связанные с причинением физического вреда работникам Беларусь-Кали, 7 в тяжелом состоянии. Статистика вообще ужасная, количество смертей вот за последний период 12 смертельных случаях. И в этом случае Яра продолжает покупать белорусские удобрения. И мы говорим, извините, может быть так жестко и принципиально, фактически она торгует кровавыми удобрениями. Фактически крестьяне норвежские или крестьяне Европы покупают от норвежской компании удобрения, которые политы кровью и потом белорусских шахтеров. Это справедливо? Это правильно? На мой взгляд, это абсолютно лживая и неэтичная позиция, потому что постоянно они обещали, мы направим делегацию, мы будем следить, мы будем оказывать давление, мы будем оказывать влияние. Где результаты вашего давления, где результаты вашего влияния? Они близки нулю, они минусовые, потому что это приводит к гибели рабочих. Никто из рабочих не восстановлен, никто из рабочих не получил никаких компенсаций. То есть то, что она ставила компания Яра во главу угла, защиту интересов трудящихся, ничего не выполнено. Что получает взамен Яра? Яра получает более выгодную цену на удобрения, потому что она фактически использует эту ситуацию в переговорах с Беларусь-Калием и выторговывает себе более выгодные условия поставок на удобрения от Беларусь-Кали. То есть она еще и зарабатывает сверхприбыли в этой ситуации. И тогда, на мой взгляд, переговоры с Яро должны быть принципиальные и жесткие. Или вы разрываете контракт, или мы выходим в мировую прессу и скажем мировым СМИ о том, как ведет себя международная компания, которая имеет, кстати, акции норвежского правительства. Всем, чтобы об этом знали. Если норвежское правительство пишет в письмах в Народное антикризисное управление, что для них является приоритетом права человека, что они всегда будут стоять на защите нарушенных прав белорусов, но при этом норвежское правительство не употребляет свое влияние, когда оно имеет 36% акций в норвежской компании для того, чтобы этот контракт прекратить, возникает вопрос норвежскому правительству. А вы действительно за демократию, права человека? Вот эта двуличность позиции. Простите, я говорю жестко, я говорю не дипломатично, я говорю как политик. И, к сожалению, вот эта ситуация привела к тому, что контракт не разорван, права рабочих не восстановлены, нарушения продолжаются, смертельные случаи продолжаются. И мы говорим о том, что нам подобный партнер понадобится в будущем. Я, конечно, за то, чтобы все решалось не административным образом. Все должно решаться на рыночных условиях. Будет тендер, будет конкурс. И, наверное, в Новой Беларуси Яра будет иметь право участвовать в конкурсе. Но при прочих равных условиях это будет отрицательный, так скажем, пункт в их досье. Ну да, тут ситуацыя як з беларускімі аўтобусамі для Львова. Калі нібыта выйгралі тэндэр, но людзі, якія маюць прынцыпы, яны кажуць, што мы ведаем, што адбываецца ў Беларусі, і таму нават выйграўшы тэндэр, мы как бы адмаўляемся купляць. Вот ситуация такая. Я разумею, што пазіцыя Яры такая: бізнес ёсць бізнес, ничего личного, да, але вот все ж таки сапраўды незразумела пазіцыя нарвежскага ўрада. Мы ж прывыклі да таго, што менавіта скандынаўскія краіны гэта, так бы мовіць, аплот абароны правоў чалавека, свабоды слова, праў працоўных. Менавіта там вот працоўныя прафсаюзы здолелі адстаяць свае правы. А тут уже все не Ну, я распаўсюд- повторю, что норвежское правительство в переписке с нами, это официальные письма, их можно опубликовать, привести цитаты, очень четко высказывается за поддержку демократических устремлений Беларуси, за соблюдение прав и свобод граждан Беларуси. Это на словах. На деле она присоединилась к санкциям Европейского Союза, в том числе присоединилась к санкциям касательно поставок на европейский рынок и калийных удобрений, но за исключением процентного содержания полезного вещества калийных удобрений от 40 до 60%. То есть основную часть калийных удобрений, которая фактически ушла от санкций Европейского Союза. А кто это сделал? По нашим сведениям, именно компания Яра лоббировала во всех 27 государствах Европейского Союза непринятие общего решения о том, чтобы прекратить возможность или ввести секторальные санкции на поставки калийных удобрений на европейский рынок. Именно компания Яра выступила лоббистом против такой позиции.
норвежское правительство, присоединившись к этим санкциям Европейского Союза, не являясь членом Европейского Союза, также и оставил это исключение от 40 до 60% полезного вещества калийных удобрений, которые могут поставляться в том числе и в Норвегию. Поэтому до принятия этого решения мы направляли письмо министру иностранных дел Норвегии. Если вы действительно выступаете за права человека, если вы говорите, что мы здесь ни при чем, решает все сам субъект хозяйственный, примите политическое решение, введите эмбарго на поставку калийных удобрений на норвежский рынок. Ответа на это письмо мы не получили. Так что тоже возникает вопрос, чьи интересы в данном случае защищаются? Бизнеса. В данном случае бизнес превалирует. Когда Яра сейчас говорит на последних переговорах, важно, что Светлана Тихановская встречалась с руководством Яры и проводила эти переговоры, но когда она после этих переговоров заявляет, мы надеемся принять решение о дальнейшем сотрудничестве с Беларусь-Калием до декабря месяца. Ну, давайте говорить честно. В декабре вступают в силу американские санкции, а у Яры есть дочка, компания, дочка в Соединенных Штатах Америки с торговым оборотом в $1 миллиард США. Кстати, насколько я знаю, даже одна из крупнейших телекомпаний американских планирует репортаж по поводу Яры в ближайшее время. Не буду называть название этой компании. Так вот, как раз-таки, скорее всего, Яра будет вынуждена принять это решение под влиянием американских санкций. Так было бы честно и порядочно сказать. Уважаемые коллеги, друзья из Беларуси, мы с вами, но у нас контракт, например, до декабря, или у нас контракт до января. Мы с этого момента четко заявляем свою позицию. Мы прекращаем отношения с Беларусь-Калием. Это было бы честно, порядочно, открыто и понятно, и никто бы не стал бы критиковать. Но когда опять завуалированность, опять общие слова и фразы, ну, выглядит это все двулично. Спадар Павел, вы сказали про тое, што калі там вот не зменится ситуация, стаўленне, то мы выйдем на международные СМИ, будем рассказывать вот эту ситуацию, ну как бы ударим по имиджу Яры. Наколькі я ведаю, уже не один месяц вы вядзеце перапіску, вы спрабуеце давесці сваю пазіцыю, атрымліваеце вось такія адказы, пра якія вы сказали. Может быть, уже пора? Не, мы организовали шерах интервью у норвежской прессе, и это были интервью и со Светланой Тихановской, и с представниками Народного антикризисного управления. Мы давали это интервью норвежским СМИ, и они про это писали. Ну, покуль мы бачым, что и сродки массовой информации Норвегии не ў стане паўплываць на эту кампанию Яра. Ну, можа, нейкі бэкграунд гэтай кампаніі не дазваляе нават пры ўплыве палітыкаў, пры ўплыве сродкаў масавай інфармацыі Норвегіі змяніць іх пазіцыю. Ну, паглядзім, пабачым. Мы ўсё ж таки не перапыняем, і мы, конечно, будзем далей ціснуць на гэтую кампанію. Наша пазіцыя абсалютна ясная, шчырая і адкрытая. Спадар Павел, ўсё ж таки такое пытанне, ну, я не ведаю, стратэгічнае можа быць. Ну, вось уявім сабе, што ўсё ж таки пад ціскам Народного антикризисного управления, там іншых структураў, Яра кажа, да, мы перадумалі, мы тут зразумелі, прыйшлі да высновы, спыняем. Што гэта будзе мець? Які вынік это будзе мець? Гэта, вот, скажем, рэжым рухне адразу? Ці вот што будзе? Вот які чаканы вынік? Вы знаете, мы должны для себя ответить на очень важный вопрос. Вот когда мы говорим про санкционную политику в отношении режима, которая, безусловно, затрагивает и интересы белорусов. Да, к сожалению, это надо открыто и откровенно. Политик может лгать, изворачиваться. Я говорю это честно. Да, это затрагивает. Но давайте ответим для себя вопрос. А те люди, которые сидят в тюрьмах сейчас, 1000 человек, а те люди, которые потеряли работу, а это сотни тысяч в Беларуси, только за то, что они участвовали в акциях протеста, а те люди, которых Следственный комитет заявил, что возбудил 5000 уголовных дел, а Брестский хоровод 108 уголовных дел, а журналистов, которые каждый день идут в тюрьму. То есть Лукашенко вчера освободил 3 журналистов, а за день до этого посадили журналистов агентства «Белопан», самого старого демократического информационного агентства Беларуси. Независимого, правильно сказать, независимого агентства Беларусь. То есть, что делать с теми людьми, которые вынужденно выехали за пределы? Какое количество сейчас белорусов в Польше? Кругом в Варшаве можно увидеть бело-на-белые стяги на окнах зданий. Можно пойти в магазин, на улице встретить белорусов. То же самое в Литве, в Латвии. Сколько судеб из-за этого режима, из-за диктатора поломано? Сколько людей сейчас находится в состоянии демотивации, сколько людей поставили жизнь на паузу.
И вот это состояние кого-то страха, кого-то апатии, кого-то ненависти, злости. Вот это все политика этого диктатора, который выходит и 8 часов лжет, лжет и лжет. Каждым словом. Не, извините, он сказал правду. Я дал команду расстреливать в 90-х на дорогах. Помните эту историю? Он говорит правду, когда он отвечает за все репрессии, убийства, которые произошли за последний год. Вот здесь он говорит правду. Все остальное он лжет. И возникает вопрос. Мы хотим жить так дальше, что... Давайте посмотрим вокруг. Вот, Змитер, мы с вами год тому назад сустракаліся ў Мінску. Я был у Мінску, вы были у Мінску. Мы что, хотели з'ехаць з вами в Польшу? Колькі таких лёсаў, простых беларусаў, нармальных людзей, якія не былі ў палітыцы, не збіраліся ў палітыку, правда, але вымушаны аказаліся па-за межамі краіны альбо знаходзяцца ў яшчэ ў горшым стане, у турмах, якіх збівалі, катавалі, рэпрэсавалі. Мы згодны з гэтым? Ну, тады не трэба ніякіх санкцый. Тады не трэба дабівацца, каб кантракт з Ярай перапыніў сваю дзейнасць. Ну, тады просто мы павінны адказаць на гэта пытанне. Но все-таки большинство социологических опросов, вот, которые мы проводим по нашим социальным сетям, в Инстаграме, на Телеграм-каналах, на Ютуб-каналах, показывают, что большинство, подавляющее большинство белорусов выступает за санкции, за жесткие действия в отношении диктатора. И диктатор должен это понимать. Люди к этому готовы. Они хотят, чтобы были санкции, чтобы, ну, они должны быть мощные, сконцентрированные в одном моменте. Только тогда они будут одним из инструментов достижения нашей цели, чтобы этот режим ушел с нашей земли, прекратил существование на белорусской земле. Ну, вы говорите правильныя рэчы. Спадзяюся, што і шахцёры Беларусь-Калія в прынцыпе пагадзяцца, вот калі зараз ім пачнуць расказваць прапагандысты пра тое, што гэта латушка там з Ціханаўскай разам дабіліся, каб Яра спыніла з вами контракт, і вы зараз засталіся без працы. Ну, вы знаете, шахтеров всегда надежда. Шахтеры – это пример в любом обществе, в любом государстве. Это люди, обладающие уникальной волей, характером. Когда-то в своей жизни, я ни в коем случае не хочу сравниться с людьми этой уникальной и очень рискованной, тяжелой профессией. Я спустился в шахту КГХМ Польша, когда работал здесь послом, 1100 метров под землей. И я помню, там, кстати, тоже калийное удобрение в каком-то небольшом объеме добывается на этой компании. И когда ты понимаешь, что над тобой километр земли, ну, вы знаете, это уже психологически достаточно сложно, да. Это даже как может в космос слетать, не знаю, да. Ну, с самолетом это точно не сравнимо. А там еще люди работают, и в этих тяжелых условиях. Но даже не в этом речь. Речь же идет о чем? Что мы говорим о тех примерах, и рабочие прежде всего знают, сколько происшествий на Беларусь-Калии, сколько смертельных случаев, сколько производственных травм. Ваших коллег уволили с работы только по той причине, что они выступили против насилия, их выгнали. Очень важна эта солидарность. Важна, чтобы вы были вместе, потому что за вами, на вас сейчас смотрит вся страна. Никто не говорит о том, что нужно переложить ответственность на шахтеров Беларусь-Калия за будущее Беларуси. Ответственность на каждом из нас. На каждом. Но шахтеры – это та мощь, та сила, та энергия, которая показывала всегда пример. Мы же помним вот 90-е годы. Я тогда был совсем молодым студентом еще первого курса исторического факультета БГУ. И вот первые стачки, когда рабочие выходили на площадь Независимости. Я помню, как шахтеры с Солигорска приезжали, когда сказали, что Беларусь-Калий забастовал. Это для режима шок. Ни один ОМОНовец, ни один губоповец не посмеет стать напротив и попытаться избивать шахтеров, если выйдут шахтеры Беларусь-Калия. То есть, действительно, их роль очень важна. Поэтому дальше нужно понимать, сколько воруется при Беларусь-Калии. Огромное количество компаний, контролируемых семьей Лукашенко, бывшими генеральными директорами Беларусь-Калия, этим же Головатым, которые находятся за границей, когда отмываются огромные ресурсы, которые не возвращаются в страну, а значит не идут в зарплаты шахтерам, значит не идут на улучшение техники безопасности, на приобретение соответствующих машин. Почему, если погибает шахтер и там гидравлический тормоз не сработал, то виноват шахтер, а не инженер, не ЭТР этого предприятия? Каждый раз почему-то ставят вину шахтер. Так вот, не идут на это ресурсы. Ресурсы не идут и в целом в экономику страны. Это сколько может
больше приобрести страна, когда действительно мы, а не коррупционные схемы Лукашенко, будут определять развитие предприятия. Очень важно, чтобы шахтеры в этом участвовали. Они видели, чтобы это было все прозрачно и понятно. Вельмі шмат каментароў пытанняў ад таких лёгкіх кшталту Пал Палыч прекрасен, такой политик нужен Беларуси, пахне чабор. Да, вот Виктор Пахне вечно. Мисура пишет: опа, Пал Палыч на мову перешел, так легко, браво. Ну, дарэчы, колькі гадоў я ведаю Пал Палыча, і раней у розных іпастасях ягоных заўсёды вельмі добра гаварыў па-беларуску. Я так разумею, што зараз ён просто абраў этую мову, каб можна было потым запусціць у соцсеткі наш стрым, і розныя замежныя партнёры лягчэй Не, ну мы перакладаем, дарэчы, на англійскую мову, стараемся перакладаць, каб просто больш аўдыторыі замежнай таксама ведала пра гэта, і ў тым ліку і да нарвежцаў дастукацца. Хаця я памятаю такую гісторыю, калі я прыйшоў прэс-сакратаром міністэрства замежных спраў, і мой папярэднік пасля першага ці другога брыфінгу ў МЗС завітаў да мяне і пачаў нават так крычаць на мяне: ты што гэта такое робіш? Чаму ты праводзіш брыфінгі на беларускай мове? Ты разумееш, што цябе не зразумеюць замежныя журналісты, якія прыходзяць на брыфінг? Я сказаў яму так: ты ведаеш, калі будзе цікавая інфармацыя, то зразумеюць і перакладуць. І менавіта я ад гэтага ніколі не адмовіўся і праводзіў брыфінг, і мяне тады, ну, як не дзіўна, але я ўдзячны тады лёсу падтрымаў Латыпаў. Урал Латыпаў, у памяці быў такі палітык, ён, конечно, працаваў у камандзе Лукашэнкі, але чалавек, які ставіўся да беларускай мовы з вялікай павагай. І гэта я лічу, што для мяне быў таксама вялікай падтрымкай, бо ён паходзіў, бадай жа, з сям'і, дзе таксама выкладалася татарская мова, і ён казаў пра тое, што она знікае, і што яму гэта таксама баліць, і ён будзе заўсёды падтрымліваць, калі я буду выкарыстоўваць беларускую мову. Ну, это ад сям'і, конечно, перадусім пайшло, ад маіх бацькоў, ад майго бацькі Матулі. Спадар Павел, я ведаю, што вы колькі дзён таму былі ў Літве, сустракаліся з кіраўнікамі літоўскай дзяржавы, і пытанне задаюць з гэтай нагоды: ці праўда, што Літва адмяняе транзіт калійкі праз сваю тэрыторыю? Вось сапраўды ходзяць чуткі, што Літва ўсё ж такі прыме такія меры у адказ, хутчэй за ўсё, на гэты міграцыйны шантаж. Але ці сапраўды, як хутка і як гэты аргумент можа спрацаваць у сітуацыі з ярай? Тэма нелегальнай міграцыі, якая арганізована рэжымам Лукашенка ў бок Еўрапейскага саюза, еўрапейскіх краін, яна была адной з галоўных падчас сустрэчы з міністрам замежных спраў Літвы Ландсбергісам, і менавіта размаўлялі таксама аб тых захадах, якія можна зрабіць і варта зрабіць дзеля таго, каб перапыніць гэтую злачынную дзейнасць фактычна Лукашэнкі у кірунку да Еўрапейскага саюза. І таксама абмяркоўвалася пытанне транзіту. Пазней, наколькі мы ведаем, ён мне казаў, што будзе пасяджэнне ўрада адмысловае на гэтае пытанне, пазней было выказванне міністра транспарту Літвы. Таму я магу толькі пацвердзіць, што так, тэма гэта абмяркоўвалася, так, адзін з інструментаў такіх абмяркоўваўся, але рашэнне, конечно, будзе прымаць літоўскі рад, я не магу за яго казаць. Я думаю, што і мой падыход, я казаў гэтай польскім сродкам масавай інфармацыі, толькі ж вось недаўна польскія ўрадавыя структуры перадалі ў СМІ, што 2150 нелегальных мігрантаў за 2,5 тыдні фактычна уехалі на тэрыторыю Польшы, і якія могуць быць захады зроблены дзеля таго, каб гэта перапыніць. Лукашенко разумее толькі сілу, толькі размову, калі з ім размаўляе партнёр, які можа паказаць гэтую сілу. І сіла магла быць таксама ў тым, каб перапыніць на тыдзень, на 2 тыдні увесь гандлёвы транзіт з Беларусі ці экспарт тавараў з Беларусі. І вось тады ён зразумее, колькі каштуе гэта спецаперацыя з нелегальнымі мігрантамі. Бо ўвесь свет уже бачыць, што гэта арганізаваў менавіта сам Лукашенко. Ён жа нікому не расказвае, чаму і як яны трапляюць на тэрыторыю Беларусі. Ён толькі расказвае пра тыя сітуацыі, якія здараюцца на мяжы, правильно? І то таксама, як мы ведаем, літоўцы публікавалі, што спецыяльная пляцоўка для здымак ужо была арганізавана, каб рабіць гэтыя фэйкавыя здымкі і гэтак далей.
Так што адказваць за гэтае злачынства трэба. Зразумела, што гэта крымінальнае злачынства па беларускім заканадаўстве, гэта міжнароднае злачынства, парушаецца канвенцыя Арганізацыі Аб'яднаных Нацый па нелегальнаму гандлю людзьмі, супрацьдзеянню тэрарызму. Гэта ўсё укладваецца ў дасье міжнароднай тэрарыстычнай арганізацыі, на чале якой стаіць Александр Лукашенко. Але вось момант гэты, калі вы правильно сказали, што прымаць будзе это рашэнне наконт прыпынення транзіту літоўскі ўрад. Калі рашэнне будзе прынята, будзе гэта аргументам у сітуацыі з Ярай? Безумоўна, я думаю, што гэта таксама ўплывае на Яру. Тут, конечно, можна паглядзець і з іншага боку. З аднаго боку, гэта крок літоўцаў дзеля каго, каб даць рэальныя наступствы паказаць працягу гэтай дзейнасці з боку рэжыма. З другога боку, калі порт Клайпеда будзе ажыццяўляць транзіт, перагрузку, перавалку калійных угнаенняў з Беларусь-Калія, прадпрыемства, якое знаходзіцца пад санкцыямі Злучаных Штатаў Амерыкі, то і сам порт у Клайпедзе можа трапіць пад санкцыі. Так што гэта менавіта той інструмент другога ўзроўню санкцый, які мы абмяркоўвалі з амерыканскім урадам, з дзярждэпартаментам ЗША, бо гэта вельмі моцны інструмент. Ніводная кампанія, якая хацела бы гандляваць санкцыйнай кампаніяй Беларусі і адначасова падтрымліваць адносіны, напрыклад, з Злучанымі Штатамі Амерыкі, не зможа быць у гэтай схеме існаваць, бо яна трапляе пад амерыканскія санкцыі. Клайпедскі порт, калі адгружае грузы ў Злучаныя Штаты Амерыкі і супрацоўнічае з Беларусь-Каліем, ён трапляе пад санкцыі. І вось гэтая схема, яна вельмі моцна б'е па рэжыму, і ён павінен гэта зразумець. Па што санкцыі? Яшчэ раз, мы ніколі не ставілі мэтай уводзіць санкцыі. Ніхто з сённяшніх беларускіх палітыкаў не хоча ні разбурыць эканоміку, ні давесці да крызісу сітуацыю ў эканоміцы. Мы кажам, вызваліць усіх палітзняволеных, перапыніць рэпрэсіі, распачаць крымінальнай справу ў адносінах да тых, хто забіваў, збівае і да гэтай пары рэпрэсуе беларусаў. І новыя выбары. Вось і ўсё. Так мала, так лёгка. Лукашенко гэта самае складанае рашэнне, якое ён не хоча прыняць, мы разумеем. Тут можна, конечно, закранаць эту тэму. Лукашенко нібыта зараз з дапамогай новага праекта Канстытуцыі перасядзе ў іншае крэсла. Вы думаеце? Выглядае на тое, калі ў прэзідэнта па новай Канстытуцыі забіраюцца шэраг паўнамоцтваў, а кіраўнік гэта усенароднага сходу атрымлівае больш паўнамоцтваў, калі гэта прэзідэнт быў як Бог, то зараз вышэй за Бога, то чаму яму не перасесці? Пакуль мы з вами, Зміцер, можам абмяркоўваць толькі тую Канстытуцыю, якую апублікаваў Васкрэсенскі. Невядомы палітык, невядома адкуль з'явіўшыся і стаўшы рупарам КДБ, фактычна. І ад падставе таго праекту, які ён прапанаваў, які я прачытаў, там ёсць яснае разуменне, што дэ-факта ніякіх спецыяльных паўнамоцтваў ад прэзідэнта не пераходзіць старшыні прэзідыума усебеларускага народнага сходу, так званага усебеларускага. Які ж гэта усебеларускі сход, калі там будуць прызначэнцы толькі Лукашэнкі. Так што мы паглядзім, пабачым, што сам Лукашенко прапануе. Я думаю, што вельмі мала асобаў, можа нават ніхто не ведае тое рашэнне, якое прыме Лукашенко. І ён будзе яго прымаць пад усціскам Крэмля, Пуціна. Такая сустрэча, як мы ведаем, таксама плануецца напрыканцы жніўня. Яна рыхтуецца, ён не вельмі, можа, хоча на свой дзень нараджэння паехаць туды, святкаваць з Пуцінам, але паглядзім, пабачым. Так што гэта ўсціск Крэмля, калі Крэмль змусіць яго частку паўнамоцтва ўсё ж такі перадаць парламенту, бо гэта была ідэя менавіта Масквы, размеркаваць паўнамоцтвы паміж прэзідэнтам і парламентам. Яны хочуць згарантаваць гэта ў двух блоках. Першае, калі атрымліваецца парламент, у якога будзе парламенцкая структура, партыйная структура фарміравання дэпутацкага корпусу, тады яны могуць прасоўваць ідэю прарасійскай партыі. І мы ведаем, што такія захады рабіла пасольства Расіі ў Мінску і працягвае гэта рабіць. Гэта робіць усялякія інстытуты, уплывовыя цэнтры, спецслужбы, каб менавіта сфарміраваць прарасійскія партыі ў Беларусі, якія маглі бы патэнцыяльна кантраляваць парламент. Другое, гэта кандыдатура Крамля на пасаду прэзідэнта. Калі яны атрымліваюць у першым варыянце прарасійскі парламент і прарасійскага прэзідэнта, для іх гэта самы лепшы варыянт.
Калі яны атрымліваюць толькі прарасійскі парламент, але не прарасійскага прэзідэнта, ну тады хаця ж бы адзін з магчымых варыянтаў уплыву. Да? Так што гэта стратэгія Крымля, наколькі можна я зразумець вось так з той логікі, якая ажыццяўляецца. Але супраць гэтай стратэгіі ёсць сам Лукашенко, які не хоча адмовіцца ад улады. І вось таму ён пераконвае Крэмль, все стабільна, я кантралюю сітуацыю, все добра, але нічога не стабільна. Менавіта сітуацыя вельмі нестабільна. Людзі не згодныя, хоць і не выходзіць, можа, так актыўна на вуліцу, хаця ж все ж таки мы бачым час ад часу, кожны дзень фактычна партызаны штосьці робяць, працягваюць рабіць. Ён разумее, што дэмакратычныя сілы рыхтуюцца таксама да выхаду вельмі моцнага і сільнага, і санкцыі, якія прыціскаюць. Вось Абсалют-банк, напрыклад. Трэба хутчэй, хто мае грошы, бегчы да Абсалют-банка і здымаць усе сродкі, які трэба закрываць юрыдычным асобам свае рахункі ў Абсалют-банку. Трэба пераводзіць, нават калі маеце кантракты на іншыя рахункі ў іншых банках, бо гэты банк вельмі хутка стане банкротам. А за гэта могуць пайсці і Беларусьбанк, Белаграпромбанк і Белінвестбанк, якія трапілі пад еўрапейскія санкцыі. Бо наступны крок это будзе амерыканскія санкцыі. Пад амерыканскія санкцыі нават можа трапіць і Нацыянальны банк Беларусі. То есть пагроза вельмі моцная для Лукашэнкі. І Пуцін гэта разумее. Хто за гэта будзе плаціць? Расія? Ці хоча яна плаціць? Дарэчы, вот як вы лічыце, сённяшняя, здаецца, сустрэча Меркель і Пуціна і абмеркаванне там беларускага пытання, чым это можа скончыцца і ці не выглядае гэта тым, што лёс Беларусі за спіной беларусаў вырашаюць? Вось я хацеў бы таксама сказаць і да нашых еўрапейскіх партнёраў звярнуцца. Ўсё ж такі мы бы хацелі мець у гэтым кантэксце большую празрыстасць. Ніц о нас без нас, як кажуць палякі, нічога пра нас без нас. Бо калі вырашаецца лёс беларускага народу, і ён абмяркоўваецца ў Маскве, паміж Масквой і Берлінам, то вельмі важна, каб беларусы пра гэта ведалі, да? Якія тэзісы даводзяцца і якія вынікі гэтых размоў. Я спадзяюся, што нямецкія партнёры прадставяць для публікі, для публічнасці, сродкі масавай інфармацыі тое, аб чым была размова. Гэта вельмі важна, бо мы не хочам быць закладнікамі гэтай гісторыі. Тое самае робіць Лукашенко з Пуцінам. Яны ж ніколі не інфармуюць нас аб тым, аб чым яны дамаўляюцца. Гэта непрымальна ў еўрапейскай палітыцы, у святовай палітыцы. Поэтому я спадзяюся, што нямецкі бок нас паінфармуе. Яшчэ адзін момант. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне таксама гэта педалюе гэтую тэму. Гэта МВФ. 950 мільёнаў гэтых на якой стадыі? Ну, гэта вельмі цяжкі праект, это вельмі важна. Мы знаходзімся ў пастаянным кантакце з прадстаўнікамі ўраду Злучаных Штатаў Амерыкі, таксама Японіі, еўрапейскіх краінаў. Праводзім сустрэчы, карэспандэнцыя усім міністрам замежных спраў, міністрам фінансаў, прадстаўнікамі ў міжнародным валютным фондзе гэтых краінаў. Бо тут таксама такая падвойная сітуацыя. Глядзіце, з аднаго боку ўводзяцца санкцыі, каб націснуць на рэжым фінансава. З другого боку прадстаўляецца мільярд. Бюракратыя, фактычна, бюракратыя міжнародная, гэта не зразумела ў той момант, калі прымалася гэтае рашэнне. Таму мы зараз ціснем на галоўны аргумент. Лукашенко не з'яўляецца легітымным кіраўніком Беларусі. Значыцца і старшыня Нацыянальнага банка, значыцца і міністр фінансаў, якія з'яўляюцца прадстаўнікамі Беларусі і маюць права распараджацца рахункам Беларусі ў міжнародным валютным фондзе, не маюць гэтых паўнамоцтваў. Гэта наш галоўны інструмент. Другі патэнцыйны інструмент гэта executive order, гэта выканаўчы ўказ, падпісаны Байденам, дзе яны даюць магчымасць у перспектыве. Гэта рашэнне як бы яшчэ не выканаўчае, яно агульнае. Увесці санкцыі ў адносінах любой дзяржаўнай установы Беларусі, у тым ліку Нацыянальнага банка. Калі все ж таки адбудзецца і гэты каштоўныя паперы знойдуцца на рахунку МВФ, то трэба ўводзіць санкцыі супраць Нацыянальнага банка. Але гэта ўжо гісторыя другога дня. Пакуль наша каманда працуе 24/7 па гэтай, это вельмі важна. Мы просім усіх далучацца, пісаць лісты, накіроўваць дэпутатам, міністрам фінансаў, усе адрасы ёсць на тэлеграм-канале Народнае антыкрызіснае ўпраўленне. На заканчэнне, сітуацыя в Афганістане прымусіла шмат каго загаварыць, што зараз Афганістан займе першае месца у інфармацыйнай павестцы захаду і, маўляў, Беларусь адыдзе там на другі, на трэці план. Іншыя не пагаджаюцца з гэтым, тым не менш, ваша меркаванне. Я думаю, што не, бо Беларусь пры ўсёй павазе да кожнай краіны ў кожным свеце, кожнаму рэгіёну, Беларусь гэта Еўропа.
І ўсё ж таки гэта уже не выключна унутрыбеларуская праблема. Гэта агульнаеўрапейская праблема, праблема рэгіянальнай бяспецы. А значыцца, яна тычыцца і ў тым ліку такіх гульцоў на световай арэне, як ЗША, як Великабрытанія, Канада, Японія і гэтак далей. Таму тэма Беларусі будзе актуальна. На заканчэнне, спадар Павел, я хацеў бы крыху адысці ў бок. Мы з вами да пачатку нашай размовы прыгадалі, што год таму, фактычна год таму, Дзень у дзень. ну, амаль дзень у дзень. дзень, мы з вами сустракаліся ў Мінску, была першая прэс-канферэнцыя, такая прэзентацыя, не прэзентацыя, яшчэ ў клубе Імагуру, дзе каардынацыйная рада збіралася. Ведаеце, я ці ўчора вечарам, ці сёння раніцай прачытаў допіс у Фейсбуку такога былога дэпутата Верховнага Савета 13-го склікання Андрэя Клімова. Памятаеце Да, такога? бізнесмен. Бізнесмен, які напісаў, што самая галоўная памылка беларускага народа, то, што яны падтрымалі Ціхановскую, што яны выйшлі на пратэсты і паказалі такім чынам, што можа быць Беларусі Маскве, і Масква зараз будзе падтрымліваць усімі сіламі Лукашэнку, і Лукашенко будзе панаваць да смерці, а пражыве ён гадоў да 90 ці болей. Я яму напісаў, так мараль вашага допіса якая, што дарэмна людзі выйшлі на вуліцы і заявілі, што іх падманулі, ці што? Ён, правда, так нічога не падказаў. А ваша выснова ўсё ж такі Ну, значыцца, гэты чалавек гатовы, каб яго падманвалі. Ён гатовы з гэтым жыць у хлусне. Вось мой адказ яму. Беларусы, тыя, якія выйшлі, яны не гатовыя, чтоб іх падманвалі, каб ім хлусілі, каб ім у вочы казалі неправду, калі б іх білі і збівалі. Беларусы — гэта народ. Гэта годна. І трэба сапраўды людзьмі звацца. Колькі б мы не казалі гэтыя словы нашага славутага песняра, але сапраўды мы хочам людзьмі звацца. І беларусы паказалі, што мы беларусы. Ну, а да смерці сядзець, я думаю, не атрымаецца. Не атрымаецца. Я ў гэтым перакананы. Я абсалютна ўпэўнены. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нашай студыі сёння быў кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Сустракаліся год назад у Мінску, сустрэліся праз год у Варшаве, вымушана, але спадзяюся, што хуткім часам адновім нашыя сустрэчы ў мінскай студыі Еўрарадыё. Дзякуй вялікі. Павел Латушка, Зміцер Лукашук. Дзякуй.